У гэтыя хвіліны ў Мінску завершылася цырымонія ўзнагароджання ўладальнікаў прэміі Ўрада Беларусі ў галіне якасці. Раз у год яна прысуджаецца за дасягненне значных вынікаў у галіне якасці і канкурэнтаздольнасці вырабляемай прадукцыі, аказваемых паслуг або выкананых работ, укараненне інавацыйных тэхналогій і сучасных метадаў менеджменту. Сярод узнагароджаных і прадпрыемствы нашага рэгіёна: Тураўскі малочны камбінат, БМЗ, МНПЗ, Рэчыцкі мітызны завод і кандытарская фабрыка «Спартак». У ліку лепшых топ-менеджэраў краіны адзначаны дырэктар Рэчыцкага мітызнага завода Віктар Самончык. Тэлерадыёкампанія «Гомель» стала ўладальнікам спецыяльнай узнагароды за ўсебаковае асвятленне тэмы якасці і дзелавой дасканаласці. Сярод адзначаных цыкл перадач «Знак якасці», ток-шоу «Галоўная тэма», праграма «Дыялог».